Боская Маці Святая, перад Табою галовы схіляем, нас да Цябе Ты прыгані, ад зла і бед абарані, радзімы край абарані. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Найсвяцейшая Марыя Панна занимае другое месца ў небе. На трэцім месцы ёсць той, хто служыць ёй, святы Арханёл Міхал. Добра выпадае ў гэтым годзе, што Маці Будслаўская прыпадае ў першы аўторак месяца, дзе мы таксама праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, які бярэ гэтыя ласкі ад Пана Бога, тыя, што Марыя выпрашвае, і хоча раздаць кожнаму, хто сапраўды аддаецца пад заступніцтва і Маці Найсвяцейшай, і святога Арханёла Міхала. Няхай гэтыя два святыя, вельмі важныя у нашым жыцці, дапамагаюць нам імкнуцца да святасці, каб мы пазбягалі ўсяго зла, а шукалі таго, што нам дапаможа па-сапраўднаму быць дзецьмі Божымі. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і Маці Панны Марыі Будслаўскай хочам маліцца ва ўсіх тых інтэнцыях, якія былі прачытаныя, тыя, якія носім у глыбіні свайго сэрца, а дзесьці, можа, баімся сказаць на голас, аб навяртанні для нашых блізкіх, знаёмых, аб аздараўленні, аб увальненні ад злога духа, ад розных зависимостяў сучаснага свету, каб не забіралі, не кралі ў нас вобраз Божы. Перапросім за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланая аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, У хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа добры Ойча, Ты ўзвялічыў Найсвяцейшую Панну Марыю Будслаўскай святыні, праз яе заступніцтва спажываеш нам незлічоныя ласкі. Учыні, каб ад яе матчынай абаронай наш народ мужна захоўваў веру і ўмацоўваўся ў надзеі і заўсёды жыў у любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Сафоніі. Радуйся, дачка Сіёна, Трыумфуй, Ізраэль! Весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Ерузалема. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, Кароль Ізраэля, пасярод цябе, ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Ерузалему: «Не бойся», і Сіёну: «Няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе магутны, Ён збавіць, будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй, будзе цешыцца табой у весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Забудь народ свой, дом твайго айца. Кароль прагне тваёй прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Поўная славы выходзіць дачка караля, адзенне яе вышыта золатам, у вышытым адзенні вядуць яе да караля. За ёю дзяўчаты, сяброўкі яе, уваходзяць да яго. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Вядуць іх з радасцю і ў захапленні, уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў тваіх будуць твае сыны, ты становішся валадарамі па ўсёй зямлі. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлян. Браты, любоў не крывадушная. Майце нянавісць да зла. Гарніцеся да добра. Любіце адзін аднаго братняю любоўю. Апярэджвайце адзін аднаго ў ветлівасці. У руплівасці не слабніце. Духам палымнейце, служыце Пану. Цешцеся надзеяй, ва ўціску будзьце цярплівыя, у малітве трывалыя, у патрэбах святых бярыце ўдзел, дбайце пра гасціннасць. Благаслаўляйце тых, хто пераследуе вас. Благаслаўляйце, а не праклінайце. Радуйцеся з тымі, хто радуецца. Плачце з тымі, хто плача. Будзьце аднамысльныя паміж сабою. Не мудруйце празмерна, але наследуйце пакорна. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хвала Табе, Пане. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлоне яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым. І ўскрыкнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. І адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлоне маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Пана». У тыя дні сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцы, бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвышыў пакорных, добром галодных насыціў, а багатых з нічым адпусціў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі». І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Радуйся, дачка Сіёна, трыумфуй, Ізраэль. Весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Ерузалем. Пра каго прарок Сафінія так вельмі моцна гаворыць, як не пра народ Ізраэля? Бо так Бог яго моцна умілаваў, што на народзе Ізраэля павінна была збыцца і збылося тое, што было прадказана прарокамі, што з народу паўстаў Збаўца, які збавіў свет. І чаму так вельмі моцна заахвочвае нас да радасці? Чаму? Бо ёсць абяцанне, дадзена народу Ізраэля. А чаму мы не павінны радавацца? У чым наша павінна быць радасць? Як таксама ў абяцанні, якое складзена на кожным з нас, хто прыняў хрост. А ў гэтым абяцанні для нас узнагарода адна і цэль адзін. Гэта святасць. Таму гаворыць Пан Бог: «Радуйся, дачка Сыёну», да кожнага з нас, хто з'яўляецца хрысціянінам, хто прыналежыць да вялікай сям'і. Трыумфуй, Ізраэль. Чаму трыумфаваць? Бо гэтыя нешчасці сучаснага свету не забяруць таго, што нам предназначена. Мы самі можам аддаць. Можам прадаць за міску супа, як двух братоў Якуб і Ізмаэл былі, памятаеце. І Ізмаэл быў старшым, але Якуб подступам украў тое, што было прадпісана Ізмаэлу. Czyli за міску супа украў Божае благаслаўленне, так званае благаслаўленне атрымоўваў той, хто лічыўся першынцам у бацькі. І бацька такое благаслаўленне даваў, а з благаслаўленнем разам ішло вялікая маёмасць, над якой старшы сын павінен быў кіраваць. Чаму трыумфаваць? Бо на нас прадпісана, на кожным з нас, хрысціяніне, ёсць узнагарода гэтая. Яна ўжо нам дадзеная, толькі чым мы яе хочам заслужыць. І часамі нават, як прачытаем Святое Пісанне ў Старым Запавеце, нават подступам, калі мы будзем Бога шукаць, то тут граху няма. Калі будзем подступам шукаць Божага благаслаўлення, таксама няма граху. Каб мы толькі не зашкодзілі другому чалавеку, каб мы не парушылі гэтай запаведзі, найважнейшай запаведзі любові, як Езус Хрыстус скажа, як памятаеце, прыйдзе маладзі да яго фарысей, скажа: «Якая найбольшая запаведзь?» І Пан Езус скажа: «Любіць Пана Бога ўсім сэрцам, усім розумам, усёй душой, усёй сілай, а бліжняга свайго, як самога сябе». Весяліцеся і радуйся ад усяго сэрца, весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Ерузалем. І ў чым гэтая наша радасць павінна быць? Як не ў тым, што кожны з нас пакліканы да гэтай святасці. Радуйся ад усяго сэрца. Адмяніў Пан прысуд над табою. Чаму адмяніў? Бо ёсць Езус Хрыстос, які аддаў сваё жыццё, czyli перадолеў смерць. І ў гэтым таксама ёсць прысуд, які быў нам прапісаны, што мы не маглі ўвайсці ў Валадарства Нябеснае. Але сёння праз хрост, праз муку смерці, уваскрашэнне Езуса Хрыста Бог нам адчыніў дарогу да раю, прагнаў ворага твайго. У які спосаб? Бог праганяе таго, хто сапраўды шукае Пана Бога. Бог праганяе таго зло тое, хто шукае Пана Бога. Пан, кароль Ізраэля, пасярод цябе, ужо больш не ўбачыш зла. І тут таксама ёсць абятніца, абяцанне, якое зложана Панам Богам, што з народу Давіда народзіцца Збаўца. Таксама збываецца гэта праз Найсвяцейшую Панну Марыю, якую мы сёння ушаноўваем у нашым касцеле ў спосаб асаблівы, у цудоўным вобразе Маці з Будслава, дзе пілігрымуюць нашы парафіяне таксама, вашыя знаёмыя, і выпрашоўваюць шмат ласкі. Хтосьці бы сказаў, чи мае якісьці сэнс пілігрымка. Вялікі сэнс мае пілігрымка. Калі чалавек мае інтэнцыю, то гэта пілігрымка з'яўляецца пілігрымкай твайго жыцця. Бо калі я сапраўды іду так, каб прайсціся, кагосьці пазнаць, то я нічога не атрымаю. Я атрымаю, можа, якуюсьці радасць, з кімсьці паразмаўляю, але я оттуда вярнуся і зноў пусты, бо пілігрымка закончыцца, у маім сэрцы нічога не зменіцца. Але калі я маю інтэнцыю, і ў гэтай інтэнцыі іду, то мне цяжэй ісці. Я сам, як хадзіў на пілігрымкі, памятаю, калі чалавек сапраўды не меў ніякой інтэнцыі, а так ішоў, ну, адказны за шмат рэчаў, і там кватармейскі, за кіраваннем рухам, і каб людзі мелі што з'есці, і каб там калі людзі мелі, то што адказвалі, як клерыкі, бегалі, шукалі наперад, хадзілі па людзях, але інтэнцыі не было, то это лёгка рабілася. Але калі сапраўды наступны год пастанавіў, а інтэнцыю трэба якуюсь узбудзіць. О, цяжкасцяў стока было, але зато сапраўды пасля такой пілігрымкі чалавек вярнуўся замучаны, але напоўнены ласкай Пана Бога. І тое самае ў нашым жыцці: мы з'яўляемся пілігрымамі з гэтага свету на той свет. Мы таксама маем якісь інтэнцыі, якісь просьбы. Гэтыя просьбы Бог нам выканае, выслухае. У сённяшнім чытанні з брэвіярыя, у другім чытанні дакладна было прачытана, што Марыя, радасць вялікай з'яўляецца тое, што Марыя з'яўляецца той, хто хоча выслухаць нашыя просьбы, хто хоча іх занесці, толькі што залежыць ад нас, ці мы хочам папрасіць Маці Найсвяцейшую, каб яна выпрасіла для нас патрэбныя ласкі, ці не. Это і ёсць сэнс нашага жыцця. Хоць Бог ведае наперад, што нам патрэбна, але ці мы усведамляем, што патрэбна кожнаму з нас у нашых змаганнях? І ў той дзень скажуць Ерузалему: «Не бойся», і Сіёну: «Няхай не слабнуць рукі твае, бо Бог твой сярод цябе магутны, Ён збавіць цябе». Будзе вельмі радавацца табе Узрушаны у любові сваёй, будзе цешыцца табою і весяліцца, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш над табою сораму. Амэн. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі Будслаўскай узнесем да нашага Айца ў небе пакорныя просьбы, молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны дзейсна супрацоўнічалі з Богам у справе збаўлення свету. Церпаўся. Выслухай нас, Пане. За Касцёл на Беларусі, каб ён нястомна ахоўваў рэлігійныя і маральныя каштоўнасці народу цвярозі. Выслухай нас, За Пане. нашых біскупаў і прэзбітэраў, каб яны на ўзор Марыі прысвяцілі ўсё сваё жыццё збаўлення людскіх душаў. Цябе. Выслухай нас, Пане. За бацькоў, каб яны умелі прысвяціць сваіх дзяцей Богу, калі Ён пакліча іх да сваёй службы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ва ўсіх тых інтэнцый, якія мы заносім праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, каб добры Бог прыняў і выслухаў калены згодна з яго святой воляй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб Марыя вучыла нас, як дапамагаць бліжнім атрымаць збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб мы праз заступніцтва беззаганнай Марыі ўмелі сваім жыццём удзельнічаць у Тваім спрадвечным плане збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. За Цябе, Маці, узнясу я малітву. Пажадай, каб Езус жыў ува мне. Дзе ты ёсць, Святы Дух зыходзіць. Дзе ты ёсць, неба бачу я. Маці, ты брама да неба, маё неба, гэта твой сын. Забяры да свайго лона, каб я стаў чыстым, як ён. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі, просім Цябе, Пане, малітвы і ахвяры Твайго народа, якія ён Табе прыносіць. Каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Марыі, Маці Твайго Сына, сталі дзейснымі малітвы і былі выслуханы просьбы кожнага чалавека. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты гнаў на пакору сваёй слугі, і праз яе спаслаў людзям Збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб Каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі. Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варта, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Ты заўсёды разам з намі, Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. Будзе сонца ясным, Ты збаўленне нам прызначыў, Свайго Сына з вышыні, Да нам мы грахі прабачыў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. Каб жылі мы, як браты, у любові без заганы, жыватворчы Дух Святы, Суцяшальнік нам пасланы, Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. І паўсюль, дзе толькі тут, нас вядуць шляхі зямныя, не пакіне верны люд. Маці Божая Марыя, Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі радасці спеў. Молімся. Міласэрны Божа, тройчы пашанай Свяцейшай Панне Марыі, нашай Маці і Валадарцы, мы прынялі Найсвяцейшы Сакрамант. Пакорна Цябе просім, Учыні, каб мы маглі стаць удзельнікамі вечнай гасціны ў небе. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Слава Найсвяцейшага Госція, Свяці нас Нябесны Пан, Ты ўжо Спасы нас пародзія, уславі нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала на ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, Валадарства святога прымі. Амэн. Пане і Божа наш, сёння ва ўрачыстасць Маці Божай Будслаўскай, ва ўрачыстасць, калі мы можам атрымаць адпуст, які можам ахвяраваць або за самога сябе, або за кагосьці памерлага. Прыходзім, каб праз заступніцтва святога Арханёла Міхала прасіць у нашых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца, за ўсіх людзей, хто гэтай малітвы нашай патрабуе ў гэтую хвіліну, просячы аб Тваім благаслаўленні. Ты адзін адкупіцель чалавечества. Сёння мы далучаемся да хораў ангельскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога Арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогай мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад цябе свабоду, якую можам атрымаць праз Тваю муку, смерць і ўваскрасенне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскроўную барацьбу з сіламі цемры, Ты сам ва Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адрачыцца ад злога духа і ўсяго таго, што трымае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжаныя, я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, а хворым. Просім у Цябе Тваёй міласэрнасці. Просім аб аздараўленні нашых душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма нічога немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць цябе, будзеце сапраўды свабоднымі». Ты прынёс новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, зневаляе, непакоіць, засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрцах. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі ў знаку гэтай фігуры, а які заўжды стаіць перад Тваім абліччам. Князю нябесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Збавіцель, пашлі свайго Духа Святога ў мінулае і будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіні нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцешы, умацуй. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе, просім Цябе. Выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў. Аб вызваленні ад духа бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзеі. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думак пра самазабойства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, лекаў ці тытуню. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, камп'ютарных гульняў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму і пазмернай актыўнасці за кошт духоўнага і сямейнага жыцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто залежыць у веру ў забабоны, прымхі, астралогію, магію, яснабачанне, варажбу і гараскопы. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам акультызму, сектанцтва, спірытызму і падманнага містыцызму. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных нянавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, звагамі і бязлітаснасцю. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці, несправядлівасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто падпарадкаваны духу пыхі, зайздрасці, панабарыстасці, эгаізму і ганарлівасці сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных прагавітасцю грошай і матэрыяльных дабротаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваныя духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных грахамі маўлення, абгаворамі, махлярствамі, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для святароў і ўсіх кансэкраваных асобаў, якія прысвяцілі сваё жыццё служэння Богу. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні ад дзеяння злога духа для тых, хто з'яўляецца ворагам Хрыста, Касцёла, Божага закону і пашырае паганства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашых непрыяцеляў, за тых, хто нас пакрыўдзіў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Святы Божа, святы моцны, Святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта услаўляй нас шчыра ўсе, празднества старое права, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святое прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся, Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ўсе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выйсце тэксту правілі страждання. Будзь заўсёды пахвалёны ўсімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Будзь заўсёды. Заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Слаўлю Пана. Кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце. Слаўлю Пана, кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце. Слаўлю Пана, кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце. О хлебе наш жывы, у сакрамэнце. Слугі святы наш Міхаіл, Малітвы Бога ўзнясі, ратуй дары захвалі, моцаю Божай зло разграмі, заступнік святы наш Міхаіл, малітвы Бога ўзнясі, ратуй дары захвалі,